Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю всіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі Зміцер Лукашук. Адразу хочу нагадаць усім, што нас можна не толькі слухаць, але і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках. Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. Перш чым я прадстаўлю нашых гасцей, адразу хочу сказаць, што гасцям можна задаваць пытанні аўтару самага лепшага, вострага, правакацыйнага, ну і далей тэрміны самі сабе назавіце. У нас падрыхтаваны прыз ад Еўрарадыё і кампаніі Сімбаль Бай. Што там паказваць не буду, але вельмі карысная і патрэбная ў гаспадарцы рэч. У нас у гасцях сёння старшы аналітык Беларускага інстытута стратэгічных даследаванняў Дзяніс Мельянцоў і кіраўнік аналітычнага праекту «Мінскі дыялог» Яўген Прыгерман. Завяршаецца год. Год быў даволі складаны, але і цікавы. Шмат Беларусь рабіла і робіць нешта там, нейкіх зменаў спрабуе зрабіць і ў эканоміцы, і ў палітыцы, і ў сацыяльнай сферы, гэтак далей. Але ці сапраўды гэтыя змены адбываюцца? На знешнепалітычнай сферы, што адбывалася, пра гэта сёння і пагаворым. Дзяніс, па чарзе адно пытанне да абодвух удзельнікаў нашай сённяшняй размовы, дыскусіі. Гэта ўжо як пойдзе, ці проста размова, ці дыскусія атрымаецца вострая. Апельсінавы сок спецыяльна не ставіў, каб не дайшло да правакацый. Що ж такі, на ваш погляд, якая падзея была самай важнай у знешнепалітычнай сферы дзейнасці? Ну, напэўна, такой дамінантай з'явіліся вучэнні Захад-2017, вакол на якіх было накручана вельмі шмат усяго і ў сістэме бяспекі, ў міжнароднай праблематыцы. І вось гэта такі быў пэўны водараздзел, пасля якога стала зразумела, што Беларусь ўсё ж такі становіцца больш цікавай захаду, што Беларусь зрабіла правільны выбар, калі заняла такую праактыўную лінію на большую празрыстасць, адкрытасць шчодо вучэнняў. Я думаю, што і увагу міжнароднай супольнасці якраз такі Беларусь прыцягнула ў прывязцы да гэтых вучэнняў. Такім чынам, вучэнне Захад-2017 важнейшая знешнепалітычная такая падзея. Яўген, а на ваш погляд? А за найбольш востры адказ будзе нейкі прыз ад Еўрарадыё і Сімбаль Бай? Канешне. Так, ну, вось падрыхтаваны нават ужо. Ну, тады добра. Ну, я падзяляю адказ Дзяніса, але ж калі дадаваць нешта, ну, напэўна, мы можам яшчэ дадаць вось гэта рашэнне, якое было прынятае на пачатку гэтага году пра ўвядзенне 5-дзённага безвізавага рэжыму, якое тут шмат якія дыскусіі ў нас завараціла, прытым як унутры, так і звонку, ну і сапраўды, якое паказала, што нейкія такія сур'ёзныя крокі у параўнанні з тым, што было раней, у тым, як беларускае кіраўніцтва бачыць сябе вось у гэтым свеце, вось гэтыя крокі так ці інакш адбываюцца. Давайте до 3 давядзём. Самое важную мы назвалі, але, можа быць, менш важныя, але таксама знакавыя падзеі. Вот яшчэ дзве, якія вы, Дзяніс, можаце назваць? Ну, насамрэч, там шмат усяго было. Можна тут прыгадаць, канешне, тое, што была прынятая новая праграма Еўрапейскага банка рэканструкцыі і развіцця шчодо Беларусі і таксама адкрыты мандат для дзейнасці Еўрапейскага інвестыцыйнага банка ў Беларусі. Гэта якраз такі вось такія наступствы, якія сталі магчымыя пасля зняцця санкцыяў з Беларусі еўрапейскіх у мінулым годзе. Таму мы бачым такое пэўнае ўжо разгортванне, істотнае разгортванне двухбаковых адносінаў, у тым ліку у тым, што вось афіцыйны Мінск найбольш цікавіць. То бок фінансавая сфера, эканамічная сфера. І тут, напэўна, яшчэ трэба прыгадаць саміт усходняга партнёрства, які таксама прыцягнуў шмат увагі, але, на жаль, для Беларусі істотных нейкіх вынікаў з яго не адбылося. Яўген, две падзеі вы назвалі, гэта вучэнні і ўвядзенне 5-дзённага безвізу, трэцяе, ну, ціхай будзе і чацвёртая, ўсё ж такі важныя падзеі.
Ну, калі ўжо выдзяляць нешта дадаткова, напэўна, я б некалькі словаў сказаў пра вось гэтае старшынства Беларусі ў цэнтральнаеўрапейскай ініцыятыве, якое, на маю думку, крыху не атрымала вось таго інфармацыйнай увагі, якая магла б быць дадзеная гэтай падзеі. Чаму гэта падзея? Ну, таму што гэта увогуле ў 25-гадовым досведзе Беларусі, у суверэннай гісторыі Беларусі першы раз, калі Беларусь мела старшынства ў субрэгіянальнай арганізацыі па-за межамі пастсавецкай прасторы. І тут, дарэчы, вось мы не так даўно правялі канферэнцыю, якая так ці інакш тычылася пытанняў цэнтральнаеўрапейскай ініцыятыве, і ад афіцыйных асобаў і гэтак жа ад экспертаў мы пачулі, што вельмі так шмат каго здзівіла беларускае старшынства ў пазітыўным ключы. І нават некаторыя не чакалі, што вось такая краіна, якая знаходзілася доўгі час у ізаляцыі, шмат хто ўспрымаў ёй праз пэўныя такія наратывы кшталту апошняй дыктатуры і прыхвасцення Масквы, змагла дадаць пэўны такі новы штуршок у дзейнасць гэтай арганізацыі. Гэта не значыць, што цэнтральнаеўрапейская ініцыятыва цяпер ператворыцца ў нешта такое зусім сур'ёзнае, але ж прынамсі гэта паказала, што у краінаў, якія знаходзяцца па-за межамі, напрыклад, Еўрапейскага саюза, які не дэкларуюць такой актыўнай палітыкі збліжэння з Еўрасаюзам ці з НАТО, ёсць таксама некаторыя цікавыя рэчы, якія яны могуць прапанаваць дзеля таго, каб прасоўваць супрацоўніцтва тут у цэнтральнай, усходняй Еўропе і больш так шыра, больш маштабна ў кантэксце еўразійскай і еўраатлантычнай прасторы. Забыліся яшчэ пра парламенцкую асамблею, якая прайшла ўлетку ўпершыню ў Беларусі. Парламенцкая асамблея арганізацыі па бяспецы і супрацоўніцтву ў Еўропе, што з'явілася таксама такой прыкметай таго, што Беларусь займела зусім іншы міжнародны імідж, і таксама паспрыяла таму, што шматлікія дэпутаты, у тым ліку з краінаў Еўрапейскага саюза, яны прыехалі на свае вочы, пабачылі сучасную Беларусь, у тым ліку прыехалі тыя людзі, якія раней тут разглядаліся як не зусім пажаданыя, як архітэктары рэвалюцыі, як у некаторых сродках масавай інфармацыі пра іх пісалі. Ці нават галоўныя ворагі Беларусі. Ці нават галоўныя ворагі нашай краіны, але вось яны пабачылі, што тут адбываецца. Насамрэч, некаторыя з іх потым давалі такія досыць аб'ектыўныя, нават хвалебныя інтэрв'ю, я б сказаў. Ну і самае апошняе, напэўна, тут нельга абысці гэта неяк, гэта вось тое кола пытанняў, якое ўзнікла з рознай ступені інтэнсіўнасці ў адносінах з Расіяй. Усё ж такі гэта не тое, каб нешта было такое надзвычай новае ў дачыненнях Мінска і Масквы, але ж вось і шматлікія пытанні звязаныя з мяжой, і мы ведаем, што гэтыя пытанні яшчэ працягваюцца і абмяркоўваюцца, але ж шмат у чым мы бачылі нейкія такія абвастрэнні, якія часам забіралі ўвагу як медыйную, так і экспертную. Я попрошу долучиться до нашей размовы, дискуссии яшчэ одного эксперта, аналитика доследчага центра EAST Андрея Елисеева. Калі ласка. Адносіны з Расіяй і удзел у постсавецкіх аб'яднаннях Беларусі застаюцца прыярытэтам. Сустрэча з Пуцінам у красавіку разруліла комплекс праблемаў, асабліва з пазыкай на газ. Беларусь удзельнічала ў супольных вайсковых вучэннях з Расіяй, у самітах СНД, ДКБ, Еўразійскага эканамічнага саюза. Тут нічога дзіўнага. Другое, год быў даволі сціплы на візіты на вышэйшым узроўні, але гэта хутчэй звычайнасць, чым цікавостка. Толькі двойчы адбыліся украінскія ваяжы Лукашэнкі, а таксама візіт у Індыю. Даволі дзіўны доўгі працоўны візіт у Арабскія Эміраты, які супаў з восеньскімі школьнымі канікуламі. А таксама ў пачатку года, калі сусветныя лідары абмяркоўвалі найважнейшыя сусветныя эканамічныя і палітычныя праблемы ў Давосе, Лукашенко быў у Судане. Калі казаць пра тыя два візіты, якія летась папярэднія планаваліся і не адбыліся у Эквадор і Манголію, яны не мелі месца і сёлета. Цяпер пра дасягненні года. Дасягненні першае, я б сказаў, гэта далейшае набліжэнне і палепшэнне адносінаў з Еўрапейскім саюзам і ЗША, хаця Лукашенко не прыняў асабіста запрашэнне і не злятаў на саміт усходняга партнёрства, тым не менш адносіны працоўныя развіваюцца з Захадам. Той факт, што Лукашенко быў запрошаны на саміт усходняга партнёрства,
партнёрства і быў запрошаны таксама для візіту ў Латвію, але не палецеў. Гэта тыя знакі, што адносіны з захадам паступова паляпшаюцца, асабліва з Польшчай, я падкрэслю. Другое дасягненне я б назваў, гэта сустрэча каталіцкіх біскупаў Еўропы ў Менску ў верасні. Гэта такі важны прадвеснік мажлівага прыезду папы рымскага ў наступным годзе. Той факт, што высокапастаўленыя каталіцкія іерархі з усяго старога свету прыехалі ў Менск, гэта несупадзенне, і калі удасца гэтае пытанне вырашыць з праваслаўнай царквой, думаю, у бліжэйшыя нават месяцы мажлівы візіт папы рымскага ў Беларусь. Гаворачы пра расчараванні года, першае, гэта так і не падпісанае пагадненне пра спрашчэнне візавага рэжыма з Еўрапейскім Саюзам. Ужо больш за 3 гады цягнуцца перамовы. Гэта надзвычай доўга і дзіўна, маючы на ўвазе, што з усімі іншымі краінамі ўсходняга партнёрства такія перамовы былі завершаныя, можна браць базавыя дамовы, ад іх адштурхоўвацца, каб хутчэй гэта заключыць. Другое расчараванне, гэта далейшае пагаршэнне адносінаў з Літвой за будаўніцтва атамнай электрастанцыі ў Астраўцы. І трэцяе, гэта тое, што Расія пагоршыла ўмовы транзіту замежнікаў праз Беларусь пасля ўвядзення безвізавага рэжыму для заходнікаў. І тут жа я забыў, дарэчы, вядома, увядзенне Беларусю безвізавага рэжыму для грамадзянаў захаду. Гэта таксама важнае дасягненне года. Вось такое меркаванне, такі пералік ад Андрэя Елисеева. Ну, ён нібыта перадаў эстафету. Мы з вами казалі пра важнейшыя падзеі, вы іх назвалі, але гэта сапраўды былі такія пераможныя падзеі, чаго Беларусь дасягнула, што ўдалася ёй дасягнуць. А расчараванні, ці можа быць паразы Беларусі на знешнепалітычнай арэне, былі яны ці не былі, і калі былі, то якія? Дзяніс. Ну, ніякіх такіх вялікіх значных праколаў я тут не бачу. Збольшага ўсё ідзе больш-менш такім запланаваным графіку. Іншая справа, што некаторыя пытанні, якія маглі быць вырашаныя ўжо раней, яны не вырашаліся, пра гэта ўжо Андрэй сказаў, і пра зацягванне перамоваў па спрашэнні візавага рэжыма і непадпісання пагаднення пра прыярытэты партнёрства з Еўрапейскім Саюзам, але тут таксама нельга абвінавачваць толькі беларускі бок у гэтых праблемах, таму што сапраўды перамовы цяжкія. Па візавай фасілітацыі нагадаю, што да Беларусі былі выстаўлены некалькі дадатковых палітычных патрабаванняў Еўрапейскім Саюзам, якія ён не выстаўляў, напрыклад, для Украіны, для Расіі, калі яны падпісвалі адпаведныя дамовы. Натуральна, што у Мінску для афіцыйных перамоўшчыкаў іх паўстае пытанне, чаму вось такія падвойныя стандарты. Тут, дарэчы, можна дадаць, што вось Андрэй сказаў, што ёсць уже досвед іншых краінаў, бяры дамовы і тут у нас імплементуюць. Тым і праблема, што я думаю, беларускі бок шмат у чым бы хацеў бы так зрабіць, але ж высоўваюцца дадатковыя патрабаванні. І па прыярытэтах партнёрства таксама. Тут нібыта яны былі ўжо ўзгоднены, але тут падняла голас Літва з атамнай электрастанцыяй і выставіла такія патрабаванні, якія пакуль што афіцыйны Мінск таксама не можа прыняць, і адпаведна гэтыя перамовы адкладаюцца да наступнага года. Вось таму гэта, канешне, такія прыкрыя рэчы. Ну і ў межах саміта ўсходняга партнёрства таксама маглі быць і больш пазітыўныя рашэнні, што па Беларусі, але гэта я б не назваў гэта такімі ўжо праваламі, гэта хутчэй тое, з чым трэба працаваць, можа быць, аддаючы гэтаму больш энергіі і нешта прыдумваючы крэатыўнае. Ну, Евген, коротко ёсць што сказаць? Ну, просто ў катэгорыі дадатковых праблемаў, якія сталі больш актуальнымі ў гэтым годзе, можна яшчэ дадаць, конечно, стасункі з Украінай. Тут мы ўжо даўно кажам пра тое, што існуюць як бы такія два трэкі ў гэтых адносінах: афіцыйны на ўзроўнях прэзідэнтаў і ўсё іншае, асабліва на ўзроўні грамадскасці, экспертаў. Але ж у гэтым годзе мы пабачылі, што другі кампанент, які звычайна больш такі крытычны і не зусім
ну, такі накіраваны на плённую супрацу, ён пачынае па крысе дамінаваць. І гэта, канешне, выклікае і тут у Менску, і ў Кіеве, ну, засцярогі ў тых людзей, якія зацікаўлены тым, каб паглыбляць гэтыя адносіны. Дзякуй вялікі, мы перарвемся на невялічкую паузу. Задавайце свае пытанні, чакае вас прыз. Дзяніс Міленцоў, Яўген Прыгерман, абмяркоўваем знешнепалітычныя вынікі года. У студыі Зміцер Лукашук, не адыходзьце далёка. Вискочу за нею вікну, трохи політаю, нехай мене спіймають зоряні ГНЛО. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю каротка пра асноўныя падзеі. У мінскім гарадскім судзе працягваецца працэс пра справе артыкулаў агенцыі «Рэгнум». Працэс пачаўся 5 дзён таму. 22 снежня ў суд для допыта выклікалі Алену Іванову, якая рабіла экспертнае заключэнне па артыкуле «Беларусь выходзіць з рускага свету цішком». Ды іншых артыкулах Юрыя Паўлаўца, Дмітрія Алімкіна і Сергея Шаптэнкі. Нагадаю, на аснове гэтых экспертыз аўтараў вінавацяць у распальванні міжнацыянальнай варожасці, ім пагражае да 12 гадоў зняволення. Еўрапейскі гуманітарны універсітэт на мяжы закрыцця універсітэту адмаўляюць у акрэдытацыі ў Літве. Камісія Цэнтра ацэнкі якасці адукацыі Літвы дала нездавальняючу ацэнку ЕГУ. Справа пра гэта размешчаная на сайце арганізацыі універсітэту выгнанні. Ён праваліўся па 2 з 4 параметраў: стратэгічнае планаванне, навуковая і мастацкая дзейнасць. Названыя чэмпіёны грамадзянскай супольнасці 2017 года. Лідарам года стаў каардынатар офісу па правах інвалідаў Сергей Драздоўскі, крэатывам года акцыя «Ноч расстраляных паэтаў», новая ініцыятыва пераможцы грамадскі рух «Дзея» ініцыятыва «Хайс», журналістам года відэаблогер з Гомеля Максім Філіповіч. Пра кампанію года назвалі кампанію абарону курапатаў, а рэгіянальнай падзеяй сакавіцкія маршы недармаедаў. Заўтра чакаецца ад -1 да +4 градусаў цяпла, моцны вецер да 20 метраў на секунду, мокры снег і дождж па ўсёй тэрыторыі краіны. Святлана Адзінец, служба інфармацыі, Еўрарадыё. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё, у студыі Зміцер Лукашук. Нагадваю, нас можна не толькі слухаць, але і глядзець праз сацыяльныя сеткі, Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. І па-ранейшаму нагадваю, што дасылайце свае пытанні экспертам. Чакае ад Еўрарадыё і Сым Бальбай вельмі карысны і патрэбны ў гаспадарцы прыз. Не будзе цікавых пытанняў, альбо тыя, якія мы не зададзім, таму што вот спрабаваў тут дамагчыся нашага гэтага прыза падчас мінулага эфіра Дзеніс Ціханенка, але вот що не такія былі яго пытанні, нават как бы вот не па тэме. Дзяніс Міленцоў, Яўген Прыгерман у нас у гасцях, абмяркоўваем знешнепалітычныя вынікі году. Я прыгадаў папярэдні эфір, тут былі Ганна Канапацкая і Валерыя Касцюгова. Мы абмяркоўвалі унутрыпалітычныя вынікі года. Па іх меркаванні самай галоўнай падзеяй сёлета былі веснавыя акцыі пратэсту. І рэакцыя ўладаў на гэтыя акцыі пратэсту, і потым разгон акцыі 25 сакавіка. І, безумоўна, гэтыя унутрапалітычныя акцыі не маглі не адбіцца на знешнепалітычным фактары. Як яны адбіліся? Як паўплывалі? Што змянілі? Дзяніс?
яны троху запаволілі, канешне, працэс перамоўны, але якраз можна меркаваць пра трываласць адносінаў Беларусі з Захадам, вось гэтай новай нармалізацыі, так бы мовіць, у тым, што вось такія падзеі ўнутрыпалітычнага кшталту, яны ўжо не падрываюць сам гэты працэс. Канешне, ёсць пэўнае пытанне даверу з боку еўрапейскіх палітыкаў, чыноўнікаў, але яны таксама бачаць прагрэс унутрыпалітычны ў Беларусі, і гэта, канешне, не параўнальныя ўмовы з тым, што было там у 2010 годзе ці нават раней. І таму зараз вось такія абмежаваныя, скажем так, унутрыпалітычныя эксцэсы, яны ўжо не з'яўляюцца пагрозай для нармалізацыі наладжвання стасункаў Беларусі з Захадам. І тут беларускія ўлады таксама, я ўпэўнены, вы пра гэта казалі, вучацца. Яны стараюцца быць больш гнуткімі, больш спакойна рэагаваць на нейкія унутрыпалітычныя выклікі, то бок пэўныя такія ўрокі 2010 года яны вывучаныя беларускім бокам і заходнім таксама. Евген, наколькі папсавалі адносіны паміж Беларусю і Захадам гэтыя падзеі? Я думаю, што мы пабачылі, што пэўны, як сказаў Денис, такі тармазок гэта ўсё ўнесла, пэўную маруднасць, але ж нейкага такого стратэгічнага запавольвання працэсу не адбылося. Але ж тут бы я дадаў два, як мне падаецца, вельмі важных назірання. Па-першае, усе тыя, хто так актыўна выступаюць, у тым ліку я, за тое, каб адносіны з Захадам, з Еўрапейскім Саюзам як мага глыбей ішлі, так, і пашыраліся, і у тым ліку кажам, што гэта спрыяе пэўнай атмасферы тут унутры Украіны. Вось я думаю, што мы пабачылі якраз такі на прыкладзе вось гэтых пратэстаў і рэакцый уладаў, што сапраўды вось такая залежнасць існуе. Можам узгадаць 2010 год, да, што тады адбывалася, і цяпер, калі мы, я маю на ўвазе, Беларусь увайшла ў больш такой структураваны, больш сур'ёзны ўжо працэс паляпшэння адносінаў, больш асэнсаваны, я б нават сказаў, адносінаў з Захадам. І вось мы пабачылі, што пасля такой рэакцыі, якая шмат каму падалася надзвычайна, і мне яна прыдалася тут надзвычайна, але ж пасля гэтага былі зробленыя такія правільныя крокі, каб гэта як мага хутчэй усё спыніць. І другое назіранне, вось было сказанае пра тое, як улады як бы адрэагавалі, напэўна, вось на гэтым сюжэце вы фокусаваліся ў папярэдняй дыскусіі, але ж тут трэба яшчэ сказаць пра тое, што гэта сітуацыя паказала рэакцыю як уладаў і той частцы уладаў, якая больш так рэактыўна на гэта ўсё рэагуе, але ж гэта таксама і на баку там апазіцыі ці тых людзей, якія кажуць, што яны прадстаўляюць грамадскую супольнасць. І вось мы пабачылі, што падзел сёння ў грамадстве фактычна праходзіць не проста вось па гэтай чорна-белай лініі там апазіцыя ўлады, а па лініі тых, хто на баку ўлады і баку вольнага грамадства хочуць нармальнага пашырэння і свабодаў тут і адносінаў там і з Злучанымі Штатамі Амерыкі і развязам. І з іншага боку ёсць людзі як сярод улады, так сярод апазіцыі, якія вось ідуць на усялякія там крокі і захады дзеля таго, каб сарваць гэтую нармалізацыю, ці то са сваіх там нейкіх карпаратыўных і прыватных інтарэсаў, ці то з нейкіх перакананняў, якія застаюцца ўсё вось у тых 90-х годах. Але ж вось гэта вельмі важная такая тэндэнцыя. Калі мы ставім такі фундаментальны пытальнік, як нам насамрэч паляпшаць сітуацыю і ўнутры краіны, і на знешнепалітычных нейкіх там фронтах, то вось гэта той фактор, які ў першую чаргу трэба ўлічваць. Вы адзначылі, што не па нашай віне у пэўным сэнсе, а больш нават па віне Захада не падпісваюцца вельмі важныя дакументы. Той же самая рамачная дамова з Еўрапейскім Саюзам, іншыя дакументы па спрашчэнні візавага рэжыма і гэтак далей. Ці не азначае гэта, што і на Захадзе нехта хоча, я не ведаю, там сарваць працэс дэмакратызацыі і лібералізацыі Беларусі, сарваць працэс збліжэння Мінска і Захада? Денис. Ёсць даўняя гісторыя санкцый, нічога з гэтым не паробіш. То бок краіна была ізаляваная шмат гадоў, на Захадзе прызвычаіліся на яе глядзець як на апошнюю дыктатуру Еўропы, і шмат у якіх краінах заходніх або ўвогуле слаба што разумеюць пра нешта пра унутрыбеларускія працэсы, або ўспрымаюць вось гэту такую карцінку, такой вось чорна-белая, як яна была шмат гадоў да гэтага, і вельмі цяжка пераламіць вось гэтую сітуацыю. І зараз апошнія вось 2 гады, калі адбываюцца ў Беларусі розныя паседжанні як парламенцкай асамблеі, нейкія міжнародныя форумы, яны дазваляюць якраз такі, каб гэтыя людзі паглядзелі на краіну інакш. То бок, калі суміраваць, ёсць пэўны недавер да Беларусі, да лідара, таму што лідар
той же самы, унутрыпалітычныя практыкі іншыя, але патрабуецца, канешне, пэўны час, каб гэта змянілася. Ну і адпаведна ёсць такая гісторыя, што да Беларусі прымяняюцца спецыяльныя ўмовы, да? То бок калі такіх умоў не прымяняецца там да Азербайджана, які нашмат... Падвойныя стандарты. Ну да, тут уже шмат пра гэта казалі, яна нават на зубах навязала гэта слово, але тым не менш гэта не перастае быць праўдай, да? Падыходы зусім іншыя, розныя. І таму я б не сказаў, што тут нехта хоча сарваць дыалог, просто яшчэ недастаткова вось гэта, што называецца ў дыпламатычнай практыцы пабудовы давера. Да? Трэба нейкія невялікія, мабыць, праекты, пэўны час праводзіць, рэалізоўваць, каб гэты давер, гэта разуменне краіны, яно накоплівалася. Ну, яшчэ ёсць вельмі просты фактар інтарэсу. Вось ёсць інтарэсы канкрэтных дзяржаў. Ёсць інтарэс, напрыклад, дзяржавы Літва. І дзяржава Літва дзеля таго, каб адстойваць, прасоўваць свае інтарэсы, якія ў дадзеным выпадку, што тычыцца атамнай электрастанцыі, не супадаюць з інтарэсамі Беларусі, ці прынамсі вось ту лінію, якая беларускім урадам развіваецца. Так вось Літва выкарыстоўвае ўсе тыя магчымасці, якія ёсць дзеля таго, каб заблакаваць інтарэсы Беларусі і прасунуць свае. Магчымасць заключаецца ў тым, што Літва з'яўляецца чальцом еўразвязу. І такім чынам вось праз гэтую інстытуцыю вельмі моцную ў дадзеным выпадку яна як бы выстаўляе такі контр там свае межы, контр захады супраць Беларусі. І ну будзем казаць просто факталагічна аб'ектыўна, гэта сёння з'яўляецца галоўнай праблемай у прасоўванні шмат па якіх пытаннях. Вось і ўсё. І тут трэба разумець, што нават там шмат якія размовы пра правы чалавека, якія, напрыклад, той же Літвы учора не гучалі, а сёння гучаць, яны таксама шмат у чым могуць трактавацца вось менавіта праз гэту прызму, а не пра тое, што раптам там нейкія літоўскія палітыкі побачылі тут, што з дэмакратыяй ёсць праблемы. Пры тым, што зразумела, што ніхто не кажа, што праблемаў няма, а просто я думаю, вось яшчэ адзін важны урок і гэтага году і апошніх там некаторых гадоў, што ўсё ж таки трэба крыху нам больш так уважліва ставіцца да таго, калі рыторыка там пра правы чалавека, каштоўнасці і ўсё астатняе выкарыстоўваецца для прасоўвання канкрэтных інтарэсаў канкрэтных дзяржаў, а калі гэта сапраўды намаганне вось дапамагчы там беларускаму народу палепшыць унутрапалітычную сітуацыю і гэтак далей. Я пачуў такое меркаванне ад аднаго чалавека, калі яго спытаўся, вот як бы вы апісалі наш рух наперад там ці ў бок на збліжэнне з Еўрасаюзам, паляпшэнне адносінаў, ён сказаў, мы топчымся на месцы, але топчымся ў пэўным накірунку. Так що ж такі мы топчымся ці рухаемся? Вот як можна апісаць гэты працэс? Чаму сапраўды вот узнікае так пытанне, здаецца, нешта робім, нешта пастаянна там семінары, круглыя сталы, там квадратныя сталы, якія заўгодна, а пытанне увядзення мараторыя так і не вырашана, іншыя пытанні, пра якія абмяркоўваюцца, так да канца і не даводзяцца. Ўсё ж такі, як это выглядае, Дзяніс? Калі ўжо так метафорамі, да, аналогіямі гаварыць, то можна сказаць, што ёсць пэўнае такое цячэнне, плынь пад льдом. Да? Вот ёсць нібыта глыба, але насамрэч это не лёд, ёсць пэўнае цячэнне. І мы ж заўжды, калі... У багне таксама ёсць пэўныя цячэнні. Ну, да, дарэчы, от багна, нават калі вялікі мароз, яна не замерзае, што цікава. Вот. І таму, калі мы вот глядзім просто такім нават дилетантскім ці назіральніцкім вокам на адносіны, то мы бачым вось гэту ледзяную глыбу, прыпарошаную снегам. Насамрэч, калі паглыбіцца ў тэму, то мы пабачым просто вал разнастайных узаемадзеянняў, праектаў, перамоваў па абсалютна розных накірунках, там пачынаючы ад аховы навакольнага асяроддзя, ад праектаў, якія ніколі не спыняліся, нават калі былі вельмі дрэнныя адносіны ў Беларусі з захадам, і заканчваючы там гандлем, сельскай гаспадаркай, фітасанітарнымі рэчамі і гэтак далей. То бок там адбываецца вельмі шмат досыць паспяховага ўзаемадзеяння, і вось на апошняй каардынацыйнай групе беларускай есаўскай якраз такі еўрапейскі бок выказваўся вельмі пазітыўна што да пытанняў там транспартнага супрацоўніцтва, мытнага супрацоўніцтва, нават пра атамную электрастанцыю казалі чыноўнікі еўрапейскай камісіі вельмі пазітыўна, што Беларусь пайшла на добраахвотныя стрэс-тэсты гэтай атамнай электрастанцыі. Таму я б ўсё ж такі заклікаў глядзець трошку глыбей. Насамрэч вельмі шмат усього адбываецца ў двухбаковых адносінах. Еўген?
так, мы неяк так любім, каб хуткія рэвалюцыйныя змены адбываліся, ну мы, я думаю, зразумелі. Не трэба палохаць асабліва чыноўнікаў словам рэвалюцыя. І мы ўжо зразумелі, што прорыв. Да, рэвалюцыя гэта не пра Беларусь, там тут і не трэба, напэўна, нейкіх такіх рэвалюцыйных падзеяў чакаць. Ну, з іншага боку, ну гэта аб'ектыўна. Калі вось дзесяцігоддзямі былі праблемы, якія фактычна прывялі да ізаляцыі, там нехта скажа самаізаляцыі Беларусі, тут не так гэта важна ў канкрэтнай гэтай дыскусіі. Але ж быў факт таго, што не было не толькі там нейкіх каналаў, нават не было каналаў камунікацыі, не толькі няма там даверу, пра які Дзеніс кажа, гэта да сённяшняга моманту вельмі сур'ёзныя пытанні. Прытым даверу няма як з еўрапейскага боку, так і з беларускага. Зноў ж такі па зусім аб'ектыўных прычынах. Але ж да вось апошняга моманту нават нармальных, разнастайных, дыверсіфікаваных каналаў камунікацыі паміж там і ўрадам на розных узроўнях, розных міністэрстваў, розных агенцыяў і там нейкіх больш-менш сур'ёзных бізнес-структураў няма. І таму, канешне, чакаць, што вось проста мы сядзем і нешта такое зробім, ну, дастаткова цяжка. Я зноў ж такі падкрэслю, што, на жаль, вось гэта правіла, што ёсць ужо досвед іншых краінаў, мы маглі проста сесці і там пагадзіцца, што вось гэта працуе, напрыклад, для там Украіны ці Расіі, гэта мусіць працаваць у адносінах Беларусі і ЕС, вось, на жаль, гэта таксама не атрымліваецца. Нягледзячы на тое, што межаў паміж Беларусію і Расіяй няма, але мы розныя, на шчасце, дзяржавы да гэтага часу, і я лічу, што наша ўзаемадзеянне з Расійскай Федэрацыяй это таксама нейкая пэўная знешнепалітычная дзейнасць нашай краіны. У гэтым накірунку, бо мы больш как бы кажам пра захад, а на ўсходзе штосьці знакавае адбывалася? Ну, мяжа насамрэч ёсць. Яна нават крыху ахоўваецца. З таго боку. І з таго боку, і з нашага боку ёсць выбарачныя праверкі, ёсць мытны выбарачны кантроль. То бок казаць, што там зусім гэта такая пустата, да, і нічога там не адбываецца на мяжы, ну, таксама нельга. Ўсё ж такі 20 год, там 25 год незалежнасці яны не праходзяць дарам нават у беларуска-еўрапейскіх адносінах. Калі казаць пра нейкія такія важныя падзеі, то тут, канешне, трэба заўважыць, што вось у красавіку закончыўся чарговы крызіс у адносінах паміж Беларусю і Расіяй, які быў самы, напэўна, глыбокі за ўсю гісторыю, самы комплексны. Там ужо Андрэй таксама казаў, які закрануў пытанне мяжы, і гандлю, і інфармацыйную сферу, і гэтак далей. І другое, гэта вось тое, што мы пабачылі ў межах вучэнняў захад 2017, дзе нібыта Беларусь і Расія мусілі прадэманстраваць, што яны саюзнікі, што мы ўсё ж такі брацкія народы, атрымалася трошку інакш. Атрымалася тое, што Беларусь прадэманстравала, што яна хацела б нават у пытаннях вайскова-палітычнага супрацоўніцтва быць больш-менш незалежнай і дэманстраваць адкрытасць, празрыстасць у тым часе, калі Расія хацела ў межах вучэннях сваіх суседзяў пужаць як найбольш. Вось, таму я думаю, што вось гэта якраз такія былі дамінанты, якія паказваюць, што ў адносінах беларуска-расійскіх далёка не ўсё так гладка. Ёсць таксама еўразійская інтэграцыя, якая паказвае незадаволенасць беларускага боку, таму што сапраўды чакалі аднаго, атрымліваем іншае, і няма такога эканамічнага росту, як Беларусь хацела, а аддаваць кавалкі суверэнітэта прыходзіцца. Вось, таму гэта таксама такі вельмі важны працэс у двухбаковых адносінах, і мы будзем назіраць і далейшае такое паглыбленне інтэграцыі і крызісныя з'явы, пакуль мы не выйдзем на тыя рашэнні да 2020 года, якія былі прыняты. Евген, коротка, ёсць што дадаць? Усё так. У нас неяк так атрымліваецца, што вось па беларуска-еўрапейскіх адносінах мы больш у пазітыве кажам, пра беларуска-расійскі куды больш так негатыву, але я думаю, што напэўна так цалкам гэта не адлюстроўвае вось такіх рэаліяў, якія ёсць. Просто што зноў ж такі структурна, змястоўна адносіны з Расіяй і адносіны з еўразвязам за ўсе вось гэтыя гады яны сталіся вельмі рознымі. І сёння, калі адбываецца вось такое шырае намаганне крышачку дыверсіфікаваць і збалансаваць вось гэтыя адносіны, канешне, вось так ці інакш некаторыя праблемы, у тым ліку адносіны з Расіяй, яны выплываюць на паверхню, але ж тут шмат у чым я б таксама не драматызаваў. Хаця вось я цалкам пагаджаюся, усе тыя праблемы, напрыклад, там з газавымі пагадненнямі, якія цягнуцца ўжо колькі сябе памятаю, гэтае пытанне стаіць на парадку дня, і пакуль яно не вырашана. І мы можам
абсалютна дакладна чакаць, што гэтыя праблемы працягнуцца і часам будуць абвастрацца нават у наступным годзе. Евген, ну і можа быць наўздагон, як ты лічыш, все ж таки не паехаў Лукашенко на саміт і з моманту зняцця санкцый, калі не лічыць паездку у Ватыкан, замежных еўрапейскіх паездак не было у кіраўніка Беларусі. Калі будзе еўрапейскі тур? Не, ну ўсё ж таки Ватыкан, прыляцеўшы ў Рым, Александр Лукашенко сустракаўся з афіцыйнай асобай італьянскага ўраду, так? Таму, ну, так зусім уже казаць, што не было гэтага візіту нельга. Паглядзім, вось Андрэй Елісеев узгадываў, што было запрашэнне, прынамсі мы чулі пра сродкі масавай інфармацыі ад латвійскага ўраду да Александра Лукашэнкі. Я думаю, што верагоднасць таго, што ў наступным годзе нейкі такі візіт можа адбыцца, ну, вельмі высокая. Мы ж да апошняга вось чакалі, ці паедзе ён у Бруссель, то бок і тут верагоднасць была высокая. Гэта значыць, што абсалютна нічога не выключана. Дзякуй вялікі. От Еврорадио и компании «Сымбаль-Бай» подарунки нашим гостям Денису Мильянцову и Евгену Прыгерману. Евгена чакае вельмі важная падзея, не будем раскрывать таямніцу, что гэта, але загадзя, как бы так сказать, трымайся. Еврорадио, наш сумесный эфир с промовой, Денис Мильянцов, Евген Прыгерман, мы подводили знешнепалітычныя вынікі 2017 года. А вось гэты падарунак, які планаваўся быць аддадзены аўтару самага лепшага пытання, застаецца у нашай студыі ў чаканні наступнага эфіру. Еврорадио. Час ведаць, што адбываецца.